Вітаю спадарства, пачынаем эфірны дзень на Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікова. Сёння пятніца, адпаведна у нас у студыі блогер-палітык Александр Кныровіч. Вітаю, Александр. Дзень добры, Маша, дзень добры, паважаныя гледачы. Ну, у нас сёння багаты план з Александром. Мы будзем размаўляць і пра геноцид беларускага народа, і пра новыя сарты бульбы, дакладней пра той самы адзін, які мусіць выратаваць беларусаў і ўвогуле ўсю сітуацыю ў беларускай эканоміцы. І паговорым яшчэ пра тое, хто і як мусіць прадстаўляць беларусаў у замежжы і ўвогуле беларусаў, правда? Так што, калі ласка, пішыце нам ваши каментары, можете данаціць, за гэта мы агучваем каментары. Абавязкова. Так, але, ну, давайте без абраз. Вось, Александр, ну і пачнем, напэўна, з вашага відэа. Па традыцыі на канале Кныровіч План выйшла відэа пра геноцид беларускага народа. Ну, як заўжды, я себе дазваляю, ведаеце, размаўляць не толькі на тэмы эканомікі, але на тэмы агульныя, якія хвалююць у першую чаргу меня самого. Я неяк так спадзяюся, што тыя гледачы, якія глядзяць мой канал, ну, неяк так падзяляюць мой погляд на свет, і таму гэта было цікава. Мы бачым, як беларуская дзяржава ўжо некалькі гадоў завяло справу наконт геноцида беларускага народа, гэта менавіта так называецца, у часы Другой сусветнай вайны, і яе, ну, пушыць то, што называецца праз падручнікі, праз такія некія дзяржаўныя падзеі. Але ведаеце, што ніводная дзяржава з еўразвяза не падтрымліваюць ввогуле гэты падыход к справе, не падтрымліваюць думку аб тым, што нейкі геноцид беларускага народа быў. І мне было цікава вось так для сябе разабрацца, што ж такое ввогуле, што такое геноцид, як гэта выглядае цалкам, як ставіцца да гэтага пракуратура і што ёсць на самой справе. І, канешне, я, ну, як заўжды, як у справе з бульбай, калі ты глядзіш уважліва на справу геноцида, у тебе ўзнікае шмат пытанняў, таму што падход беларускай дзяржаўнай гэтай пракуратуры ў тым, што ёсць нейкі агульны беларускі народ, які пражываў на тэрыторыі сённяшняга Беларусі ў 1941 годзе, і менавіта да яго было, ну, здзейснены сапраўдны геноцид. І гучыць лічба 3 мільёны чалавек, якія загінулі на тэрыторыі Беларусі, ну і вось такія падставы. І, канешне, адразу ўзнікаюць пытання, а вось 3 мільёны чалавек, это што? Калі ты разглядаеш уважліва, ты бачыш, што з іх 800 тысяч чалавек, ну, ввогуле гэта лічба завышана, але няхай гэта будзе 3 мільёны. Ты бачыш, гэта 800 тысяч чалавек, якія з'яўляюцца габрэямі. То бок яны ўжо аднесены ў іншы геноцид. Яны ўжо палічаны ў Халакосце. Але пракуратура такім чынам адмаўляе паняццю Халакоста і кажа аб тым, што не, гэта не Халакост, яны не былі знішчаны таму, што яны габрэі, ну, калі падыходзіць як беларуская дзяржава. Яны былі знішчаны таму, што яны былі часткай беларускага народа. Ужо першае пытанне. Другое пытанне, у гэтую ж лічбу палічаны, ну, беларускія загінуўшыя партызаны, загінуўшыя падпольшчыкі. А іх было по дадзеных, ну, савецкіх гісторыкаў 300-400 тысяч чалавек. Ну і, канешне, паняцце геноцид не распаўсюджваецца на тых людзей, якія загінулі у баях. І таму гэта 300-400 тысяч чалавек таксама не могуць быць улічаны ў гэтым геноцидзе. Па-трэцяе, прабачце, але ахвяры савецкіх партызанаў, якія таксама былі, таксама палічаны ў лічбу загінулых, і таксама выглядае так, што гэта азначае, што савецкія партызаны былі разам з гітлераўцамі і здзейснялі геноцид супраць насельніцтва. Ну, калі быць лагічным. Вось аб гэтым маё выданне. Я узгадываю тыя прыклады геноцида, якія сапраўды прызнаюцца такой сусветнай супольнасцю. Гэта, канешне, геноцид армянскага народу Османскай імперыі 15-16 гада з часы першай сусветнай вайны, і тады з'явілася першы раз паняцце геноцид. Гэта геноцид, канешне, у выглядзе Халакоста супраць габрэяў. І гэта геноцид у Руандзе, Тутсі. І у гэтых выпадках гэты геноцид быў накіраваны на прадстаўнікоў адной нацыянальнасці, ужо не тое, аб чым кажуць беларускія улады. Колькасць загінулых, ну, напрыклад, вось у армян на гэтай тэрыторыі Османскай імперыі была 30 до 70%. І габрэяў загінула 2/3. Тут амаль 80%. То бок мы маем справу з такой, ну, катастрофай.
У Беларусі гэта все выглядае значна інакш, і таму вось, мне было цікава разабрацца, што ж маюць на ўвазе беларуская пракуратура, што мы маем. І, канешне, галоўнае пытанне было, а навошта? А навошта ўвогуле сёння там Лукашенко, пракуратура педалюе гэтую тэму? Адказаў ёсць два. Оба вельмі нядобрыя. Першы адказ – гэта таму, што яны, ведаеце, таму, што вось Другая сусветная вайна – гэта такая падстава сённяшняй беларускай дзяржаўнасці. Нічога іншага ў іх няма. У іх гісторыі, як быццам, вось все, што адбылося з Беларусю, гэта перамога Другой сусветнай вайны. І таму яны прывязваюць паняцце геноцид і, ведаеце, выставляюць Беларусь у такой ролі інваліда. Вось нас павінны чуць, нас павінны паважаць, таму што мы вось так пакутавалі ў часы Другой сусветнай вайны. Мне падаецца, гэта, так, мякка кажучы, бесперспектыўна. Такі падыход. Мне падаецца, ўсё ж такі мы павінны казаць, што мы моцны, што мы зрабілі шмат чаго добрага, а не ахвяравалі. Хаця ахвяры, канешне, былі, але гэта не геноцид, гэта ваеннае злачынства, гэта так называецца. Другой адказ на пытанне для чаго, мы бачым, як яны ў падручніках прывязваюць падзеі 20-го года, параўнуюць з падзеямі Другой сусветнай вайны. Як быццам тыя людзі, якія выйшлі на вуліцы, гэта нашчадкі, не ведаю, акупантаў і так далей. Але такі лагічны ланцужок яны намагаюцца працягнуць. Вось, гэта вельмі сумна. Але я спадзяюся, што беларускія у першую чаргу падлеткі не чытаюць, не ставяцца ўсур'ёз да гэтых падручнікаў, таму ўсё ж такі гэта такая нейкі малы куток, дзе яны самі сябе нешта прыдумляюць. Вось такое выданне, калі вам цікава, пераходзьце на канал Кнаровіч План, там ужо шмат, там 250, напэўна, каментароў. Як заўжды на такія тэмы прыходзяць боты і пачынаюць з абразу. Зноў шукаюць у мяне нейкія габрэйскія корні. Дарэчы, вы ж недавно зрабілі гэты тэст, так? Так. Нема габрэяў. Павінен распавесці. Канешне, я зрабіў гэты генетычны тэст, мне самому было цікава, хто ж я. І, канешне, там на амаль 50-49% гэта крані з Літва, Польша, севера, усход. Паўночны ўсход. Да, паўночны, канешне, паўночны ўсход Польшы, Літва, гэта 49%, 39% гэта Беларусь, Украіна, заходняя частка Расіі, і каля 10% гэта балканскія нейкія краіны. Таму няма ніякіх габрэяў. У мяне, ці добра, ці дрэнна, гэта не ведаю, як да гэтага ставіцца. Але каментары пішуць аб тым, што вось гэтую частку ліпка-татар, вось гэты тэст не адлюстроўвае, таму што вельмі мала генетычнага матэрыяла. Таму ўсё ж такі мой выгляд все ж таки не можа быць у тую частку. Але меня гэты тэст задаволіў. Я себе адказаў на пытанне, чаму я себе так добра адчуваю ў Польшы і чаму у меня няма ніякай павагі да імперскасці, да вялікай імперскасці расійскай. Таму вось такі тэст ёсць у меня на старонкі ў Фейсбуке, я яго выклаў. Пытаюць, як гэты тэст можна зрабіць. Сябры, ёсць адмысловыя сайты, напрыклад, я не ведаю, ці можна рэкламаваць, і я таксама нядаўна набыла сабе тэст, вось збіраюся зрабіць нарэшце. Ёсць сайты, яны дасылаюць гэтыя кампаніі такія каробачкі, скрыначкі прыемныя, і інструкцыю. Яно вельмі проста, ведаеце, як вас бралі гэты тэст на ковід. Тэст на ковід, ён тое ж самае. Нешта падобнае. Так. Александр, пераходзім да наступнай тэмы. Бульба. Наше ўсё. Бульба наше ўсё. Што, па-першае, Лукашенко кажа, што мы першыя у свеце па ўжыванні бульбы. Нібыта адзін беларус у год, я так разумею, з'ядае 160 кілаграм. Сябры. Я не ем столькі бульбы, шчыра. А вы? Колькі бульбы з'ядаеце вы? Таму што, вы ведаеце, 150 кілаграм – гэта 400 з чымсьці грамаў штодзень. Уявіце себе вось гэтую малую порцыю, там не ведаю чаго, бульбы фры, якая там 100 грам. І вось 4 такіх порцыі кожны дзень на кожнага малога дзіцяці, на гэтую, ведаеце, прыгожую дзяўчынку, якая блюдзе сваю вельмі такі добры выгляд, і таму не ёсць крахмал, які з'яўляецца асновай у бульбе.
Таму нехта есці кілаграм кожны дзень, напэўна, ну, калі верыць Лукашэнкі. Гэта, канешне, ўсё хлусня, яго нехта падмануў, але я ведаю, чаму падманулі, таму што сапраўдныя лічбы, канешне, каля 80 кілаграм у 2 разы менш, яны выглядаюць ужо больш-менш так, ну, ім можна верыць. А калісьці праскачыла адна лічба 150 кілаграм, і вось чамусьці ён за яе учапіўся, і вось Ну, заўсёды хочацца быць першым у свеце. Так, але гэта такое спаборніцтва, в якім, ну, не ведаю для чаго перамагаць. Ну, канешне, ввогуле, мы разумеем, што калі мы глядзім на колькасць сартоў, якія ёсць бульбы ў тых краінах, з якога паходзіць, гэта паўночная, паўднёвая, канешне, Амерыка, так, гэта там Перу, Чылі, мы бачым, што там іх там, ну, у 10 разоў болей, чым у Беларусі, там значна болей розных відаў бульбы. У нас ўсё ж таки вельмі абмежаваная колькасць бульбы. Гэта не наш такія каранныя прадукцыі, ўсё ж таки ён Канешне, беларусы не бульбашы, насамрэч абатвіннікі, гэта ўсім вядома. Так. Вось, таму, канешне, мы ніякія не чэмпіёны. Ввогуле, калі мы глядзім на лічбы, якія у нас былі ўраджаі, я нагадаю, што у нас у 1973 годзе был уражай 13 мільёнаў тонн, а ў мінулым был 3. То бок гэта было скарачэнне у 4 з чымсьці разы. Пры Лукашэнкі быў амаль 10 мільёнаў, і ён здолеў такі перамагчы бульбу 3 разы, скараціўшы ўражай. Але калі мы кажам так напраўду, то яна не патрэбна ў такой колькасці, таму што у нас на спажыванне ў выглядзе ежы ідзе ну мільён кілаграм. Калісьці мы прадавалі ў Расію каля 300 000. У мінулым годзе гэта лічба была ў 3 разы, напэўна, менш, і ён зноў хлусіць Лукашенка аб тым, што нехта скраў бульбу і ў кішэнях вывез да Масквы ці Піцера і прадаў. Ніхто не прадаваў, ён сам зрабіў дэфіцыт. Астатняя лічба ішла на, ну, такое прамысловае спажыванне, на крахмал, на там нешта іншае, але гэтых аб'ёмаў было дастаткова, калі быў у нас уражай 4 мільёна тонн. Напэўна, мы можам спадзявацца, што калі Беларусь вырошчвае 4 мільёна тонн, то гэтага дастаткова. Пытанне, канешне, ёсць, куды ішла астатняя лічба, от 10 мільёнаў тонн. У меня ёсць вельмі ненавуковы адказ на гэта, вельмі ненавуковы. Ён выглядае так. Мы бачым колькасць скарачэння людзей у беларускіх вёсках, і мы бачым скарачэння свіняў на падвор'ях. Яно адбылося амаль у 6 разоў. То бок тое, што было ў 2010-м, тое, што зараз как бы ў 6 разоў меней. Дарэчы, дадам, кароў увогуле ўжо вяскоўцы не трымаюць. Там можа на вёску 1-2 каровы максімум, а некалі ў кожным двары. Адкуль яны беруць малако? Набываюць ужо. Все, малако ўжо ў крамах ёсць. Людзі набываюць. Моя бабуля бы, канешне, был бы інфаркт. У бабулі, калі б яна пабачыла, як нехта ідзе да крама у вёсцы і купляе малако. Карова была ўсім. Карова была. Я ведаю, я сама на вёсцы вырасла, таму ведаю, што кажу. Асновай такой была, так. Таму, ну, вось адбылося састарэла насельніцтва сельскае, перайшло на іншы такі спосаб жыцця. Магчыма, гэта добра, калі чалавек ідзе і пакупае ў краме там мяса ці малако, ці хлеб, але гэта суправаджалася вось такім скарачэннем і вырошчваннем бульбы. Я ўсё ж такі мыслю, падкрэслю, гэта не навуковы погляд, у мяне няма доказаў такіх наўпроставых, што гэта неяк звязаныя рэчы, таму можна ўжо забыць аб тым, што мы былі калісьці бульбяной краінай. Гэтага ўжо больш няма. І таму, калі Лукашенко везе гэтыя мяхі Сі Цзіньпіню, то, канешне, гэта выглядае як... Ну, ведаеце, гэта калі б мы взяли сушы, ведаеце, там, якія зараз былі сушавёслы, мне падаецца, яны закрыліся. Ну, калі б беларусы купілі сушы і прывезлі да Японіі, сказалі, вось мы прывезлі вам сушы. Напэўна, как бы усміхнуўся бы. Сі. Ну, дарэчы, вось ён кажа, што сёлета збяруць у грамадскім сектары 1 мільён тонн бульбы, гэта нібыта плюс 30% да мінулага года, а разам ужо з насельніцтвам, з беларусамі, будзе 3,5 мільёны рэкордных тонн бульбы. Там так падкрэслена рэкордна? Так. Рэкордныя 3,5 мільёны тонн бульбы. Гэта адкрывае агромныя экспартныя возможности, гэта цытата. Вот ведаеце, я кожны раз, калі знаходжуся ў гэтай студыі,
асабліва калі мы размаўляем з Машай, не ведаю, ці магу я лаяцца, ці магу я ўжываць как бы нейкія такія абразлівыя выразы, але гэта менавіта вось гэты момант. Чаму? Таму што, ну давайте так, рэкордны ўраджай бульбы быў у 1972 годзе. 13 мільёнаў. Таму 3,5 мільёны ні на які рэкорд не цягнуць, тым больш, што мне падаецца, у 2022 годзе был больш за 4 мільёны. І гэта 3,5 гэта было бы антырэкорд, ну, ў сэнсе тым, што ў 2024 годзе было 3 мільёны, калі выкрэсліць гэта, то 3,5 гэта найменшы ўраджай. То бок гэта такая не хлусня, такая хлусня ў кубе. Пытанне, ці сам ён разумее, што ён хлусіць ці не. Ці ён ведаеце, ці ён ставіцца, што б ён не казаў, усе беларусы, яны такія гледачы азаронка і такія, ну так, рэкорд 3,5 мільёна. Гэта адное. Другое. Адкуль ён ведае, колькі пасеялі фермеры і колькі пасадзілі гэта самае сяляне, самыя на падвор'ях? Адкуль ён гэта ведае? У грамадскім, калі мы кажам не ў грамадскім, у дзяржаўным сектары, ну, гэта калхозы наш, у мінулым годзе было нешта каля 700 з чымсьці тысяч тонн. І, канешне, плюс 30%, магчыма, гэта будзе мільён. Пытанне, адкуль яны вазьмуцца гэтыя 30%, таму што пасея плошы больше толькі на 17%. Таму, калі будзе той самы ўраджай, які быў у мінулым годзе, не будзе ніякага мільёна, будзе там, напрыклад, 850 тысяч. Але плошы і ў фермераў, і ў грамадзян ніхто не ведае. Таму вось гэты прагноз 3,5. Ён будуецца, ну, вось так, дах, как бы, подлога і ўсё. У яго няма ніякіх навуковых падстаў. Таму 3,5 гэта такі аптымізм. Ну і тое, што датычыцца нашага экспарта, адзінай краіны, амаль адзінай, якая купляла беларускую бульбу, гэта была Расія. Найбольшая лічба была 300 тысяч тонн. 300 тысяч тонн, ну, далей можете помножить. Ці на 10 центаў, гэта было бы 30 мільёнаў уся выручыцца. Ці на 30 центаў, гэта было бы уже 90 мільёнаў. Но гэта, ну, не ведаю, 0,0 якая частка нашага агульнага экспорта. Гэта лічба не ўплывае агулам на беларускія паказнікі статыстычныя. Ну і тым больш, ведаеце, такі спадзеў аб тым, што вось у Расіі сядзяць дурні. Яны не заўважылі, што адбылося ў мінулым годзе, якая катастрофа. І таму яны чакаюць, калі Лукашенко ім прывезе бульбу. Мне чамусьці падаецца, што там людзі не глупейшыя за Лукашенко. Ну, гэта як мінімум. Таму будзем глядзець, што будзе адбывацца. Ну, сапраўдныя лічбы мы пабачым 10 у лістападзе, калі падлічым усё. А сапраўднае становішча мы будзем бачыць, ну, у снежні, у студзені, калі ўсё гэта ляжаць у бульбасховішчы. І адное, на што я магу спадзявацца, на тое, што не будзе катастрофы мінулага года, у якім сэнсе? У тым сэнсе, што наш прэм'ер, сённяшні Александр Генрихович Турчин, які цалкам знаходіцца ў адэкватным псіхічным стане. У адрозненне ад Галучынкі. Так, ну, я бачу па чым? Я бачу, што ён малюе план на наступны год без вось гэтых, ведаеце, закідонаў, мы там пераможам 7, там нармальны план, 2,6% роста ВУП, ён можа быць, можа, не будзе, но там няма ніякіх такіх, ведаеце, нездаровага аптымізму, як быў пры Галучынкі. Так вось, ён зрабіў адную вельмі важную справу, две. Першае, у нас няма зараз рэгулявання коштаў на бульбу, а гэта азначае, што бульба будзе. І па-другое, ён дазволіў завоз бульбы з несяброўскіх краінаў. То бок сёння на паліцах Беларусі можа ляжаць польская бульба, нічога з яе дрэннага не станецца. Таму дэфіцыта такой, які мы бачылі у сакавіку, красавіку, у траўні, яго увогуле не будзе, ён немагчымы. Пытанне толькі, па якіх коштах будзе гэтая бульба, і тут бы я звярнуў увагу на наступнае. Зараз цана, я бачу, па дастаўцы, каля там рубль 70. Рэгуляваная цана ў лютым была рубель. 35%, і гэта ўжо бульба новага ўраджая. І Лукашэнкі учора на гэтых палях распавядалі, што, ну, у нас, магчыма, сабе кошт будзе каля 70-80 копеек, то бок бульба у крамах будзе, ну, па рубль 40 выніку. Ніколі ў Беларусі не было настолькі дарагой бульбы. Заўсёды максімальны кошт бульбы был, ну, ніяк не больше за там 30 центаў
калі пералічыць доларах, а заўжды ён быў меньшы, ён был там 20 центов. То бок адбыўся нейкі такі рэзкі скачок. Даже калі мы пералічым там на падзенне курса, на рост курса долара, ўсё роўна мы бачым бульбу, якая там у беларускіх рублях даражэйшая з улікам інфляцыі там на 30-40%, чым была раней. І калі Лукашенко ў вочы кажуць, вось будзе такі кошт, ён сваіх такіх паплечнікаў спрашивае, а гэта нармальная цена, гэта справядлівая цена? І ўсё разам. І ён ідзе такі, бульба па коштах там, не ведаю, нейкіх замежных там бананаў, апельсінаў, і нармальная цена ў Беларусі бульбы. І ён кажа, да, нармальная цена. Вось, таму адбываюцца нейкія такія з'явы. Мы бачым, што для Лукашэнкі бульба гэта такі асабісты боль. То бок яго яна вельмі траўмавала. І ён учора на гэтым нарадзе, ён так казаў, а мне падавалася, што ён чытае мой тэкст пад некае выданне, таму што я распавядаў, што гэта там наш не той, каб стратэгічны прадукт, а наш брэнд, гэта наш твар, таму нельга з ім так і так далее. Ён ідзе па майму тэксту, думаю, нормально, не дарма я гэта ўсё раблю кожны тыдзень. Глядзіце, ён абяцае плачевныя паследствия за адсутнасць у крамах якаснай айчыннай бульбы. То бок, я так разумею, што варта чакаць нейкіх новых крымінальных спраў. І яшчэ ён даў новы загад Акадэміі навук стварыць нармальны сорт, неваспрымчывы к фітафторе і парше, не ведаю. Гэта захворванне нейкае. Так. То бок, мусіць быць разумны падыход да вырошчвання бульбы. То што, чакаць новы сорт, які будзе ў крамах цяпер? Ведаеце, адразу пасля беларускага веласіпеда, ровара. Адразу пасля беларускага Тэслы, і камп'ютара. І камп'ютара, і всяго астатніх. Мне вельмі спадабалася. Вось у нас не было выдання на мінулым тыдні, мы трохі адпачылі, но мне вельмі спадабалася навіна аб тым, што Белжы будзе вырабляць цалкам кітайскія электрамабілі. Гэта азначае, што 8гадовая гісторыя будавання беларускага электрамабіля скончылася цалкам правалам, ніхто не сеў. 8 гадоў яны мы распавядалі, што вось мы зробім батарэю, як у Тэслы, вось у нас мы гэта тут парэжам 2 кітайскіх аўтамабіля, збярэм у адзін, і ў нас усё будзе. І ў выніку атрымалася, што так, мы пабудавалі нейкія акумулятары, нейкія там інжэктары, нейкія там рухавікі. Рухавікі мы зрабілі на заводзе Магілёў ліфт. Я нічога не маю супраць магілёўскіх ліфтоў. Гэта, ведаеце, гэта прыбытковае і паспяховае прадпрыемства. Але я вельмі сумнеюся, што Магілёў ліфт можа канкураваць з буйнымі кітайскімі вытворцамі, не кажучы ўжо і пра Тэслу. Я чамусьці сумнеюся. Магчыма, там такія добрыя інжынеры не працуюць. Вось калі мы гэта все сабралі, у нас атрымалася 30-35 тысяч долараў, как бы у 2 разы даражэй, чым тыя мадэлі, якія зараз ёсць на беларускам рынку. Вельмі цікавая історыя, і самае галоўнае, ніхто не сеў. Самае галоўнае, усе на сваіх пасадах з'елі некалькі мільёнаў, можа, десяткаў мільёнаў долараў з бюджэту. Нармальна, паехалі далей. Далей у нас што? Далей у нас бульба. У мяне пытанне, ведаеце, якое? 32 гады. 31 год ён кіруе краінай, і вось на 31 год ён дае загад Акадэміі навук зрабіць сорт. Так, як быццам не было папярэдніх 30 гадоў, так, як быццам ён вось сёння прачнуўся, і высветлілася, што ёсць праблемы з беларускай бульбай. Гэта ёсць такі метад кіравання, я б ім ужо калісьці казаў у эфіры, але адно трэба нагадаць. Ён назавецца так, чайка-менеджмент. Што такое чайка-менеджмент? Гэта калі ў цябе кіраўнік зненацку, яго ніхто не чакаў, прылятае, нешта крычыць, прасціце, какае на галову падначаленых, і улятаеце. І ты не ведаеш, калі ён наступны раз прыляціць. Вось гэта загад парушваць бульбу, гэта менавіта паказнікі такога чайка-менеджмента ад Лукашэнкі. Гэта вельмі смешна, але нехта на гэтым, канешне, заробіць. Гэта нешта заробіць. І, канешне, паказным быў такі дыялог на гэтым полі бульбіным, калі ён пытаецца да кіраўніка, напэўна, калгаса, а у цябе же пасеўны гэты матэрыял айчынны. Смелы чалавек там кіраўнік гэтага калгаса, таму што ён шчыра кажа, мы намагаліся, але ведаеце, у імпартнага значна вышэйшая ўраджайнасць. Таму гэта ўсё
імпарт, кажа ён. Смелы чалавек, смелы. Ну, вось будзем чакаць, цяпер не ведаю якога новага сорта. Чакаем. Мы ўжо заканчваем гэтую тэму, так я толькі крыху зачытаю каментары, таму што бульба, оказывается, такая тэма, якая хвалюе ўсіх. Вось пішуць, што когда нет ничего, наверное, съедаю полкіло в день. Гэта на наше пытанне, колькі вы з'едаеце ў дзень. Так? У Мінску іншага падножнага корма няма, зарплата невялікая. Побач з маім лецішчам у вёсках ніхто кароў не трымае, вельмі дорага і няма дзе ўзяць сена. Некалі ўсе трымалі карову і не адну, а цяпер на вёсцы няма ні ў кога малака, купіць ад каровы, няма кароў ні ў кога і свіней няма, куры трымаюць некаторыя і адзін трымае коз толькі. Вось такая сітуацыя цяпер на вёсках. Гэта вельмі цікавая з'ява, таму што, напэўна, гэта магло быць тэмай для майго некага асобнага выдання, таму што гэта, канешне, змена культуры. Гэта змена культуры жыцця у вёсцы. Я не заважила, конечно. Не, гэта давно ўжо так, Александр. Конечно, я думаю, што ўжо нават гадоў 10. Ну, мы бачым па ўражаю бульбы. Не трымаюць кароў. Так. Яшчэ нейкія агароды садзяць, але, сапраўды... Слухайте, у меня такие успомины про вёскі. Там, можа, некалькі раз я пасвіў карову, як гэта звалася у нас у нашай вёскі. Некалі ідзе гэтае стада з аднаго канца. І ўсе ведаюць, чыя карова, куды ў двор улезла. Які характар, як яна паводзіць сябе. Канешне, як бабушка распавядала, як калі яна была малая, яна пасвіла карову, яна прыкладна 22-го, 10 была года, таму гэта пачатак 30-х гадоў, як яны былі, без абутка цалкам, а уже там кастрычнік, уже так падмаражвае. І кажуць, што вось карова наклала гэтую лепёшку, ты е двумя нагамі, каб было цёпла. Цёпленька, канешне. Так. Перайдзем да нашых эмігранцкіх спраў, Александр, і паразмаўляем яшчэ на адну, мне падаецца, актуальную тэму. Офіс Светланы Ціханаўскай. Аб'яднаны пераходны кабінет, Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, Каардынацыйная рада, Вольная Беларусь, Еўрапейская Беларусь, так, Форум дэмакратычных сіл, Агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва і гэтак далей, і гэтак далей. Так, гэта ўсё людзі і такія ініцыятывы, структуры, якія прадстаўляюць беларусаў у такіх высокіх кабінетах на захадзе. Так. Прайшло 5 гадоў, і мы ўсё бачым, як вось гэтыя людзі ездзяць, нас прадстаўляць. Ці мусіць быць столькі арганізацый, наколькі яны плённыя ўсё ж, і вось там Зянон Пазняк, здаецца, гаварыў пра нейкую рэарганізацыю, так, і гэтак далей. Вы што вы наконт гэтага ўсяго думаеце? Ведаеце, у меня Прокоп'еў і Егораў кажуць пра рэарганізацыю нейкую, но калі вы мне гэтую тэму учора мы абмяркоўвалі з Машай, што мы будзем сёння аб чым казаць у эфіры, калі вы мне ўкінулі гэтую думку, то яна, ведаеце, аказалася вельмі такая непавярховая. Чаму? Таму што, напэўна, я напишу нейкі буйны артыкул. Мы зрабілі буйны артыкул з Егорам наконт падзеі 20-го года, і, напэўна, вось гэтая тэма, як павінна выглядаць гэтая канструкцыя беларускіх прадстаўнікоў, назовем гэта так, яна таксама павінна абмяркоўвацца, і гэта доўгая тэма. Вось. І мы зараз з вами размаўляем не для таго, каб казаць там дрэнна Ціханаўскай ці добра там Котаў, які невядома зараз дзе, і ці наадварот. Все ж таки не для гэтага гэтая размова. Як для мяне выглядае сітуацыя? Вось у нас, калі мы працуем у бізнесе, заўсёды бізнес адпавядае на запыт. Бізнес бачыць нейкую праблему, адпавядае на гэты запыт, і таму ён становіцца паспяховым. Калі бізнесмен сам себе прыдумаў некую гісторыю, якая ніяк не звязаная з запытам спажыўцоў, то нічога не будзе. І таму мы павінны для сябе, па-першае, адказаць на тое, а які ёсць запыт, на якія паслугі. Ось. І, канешне, мы бачым, па-першае, гэта запыт з боку з'ехаўшай дыаспары. Мы бачым, колькі людзей з'ехала, мы разумеем, што гэта несколько сотен тысяч чалавек, і ввогуле мы разумеем, што гэта людзі зараз не палітызаваны. Все. Можна паставіць у гэтым месце кропку,
сказаць себе шчыра, што 4 ці 5 гадоў знаходжання ў эміграцыі і яшчэ невядома колькі будуць азначаць сацыялізацыю гэтай людзей у Польшы, Літве і ў іншых краінах. У іх ёсць асаблівы у іх ёсць інтарэсы як у асобнай групы людзей, але яны не звязаныя і не звязваюць сёння вырашэнне сваіх асабістых праблемаў ні з офісам, ні з НАУ, ні з Коордынацыйнай радай, ні з аб'яднаным пераходным кабінетам, і гэта ўвогуле ненатуральныя былі бы зносіны паміж людзьмі, якія ставяць себе мэту перамену ў Беларусі і патрэбай у сацыялізацыі у іншым грамадстве. І таму я лічу, што на ўсе пытанні, якія сёння ёсць у эміграцыі, павінны адказваць нейкія іншыя структуры, не палітычныя. Мы бачым шмат дыаспор, якія самаарганізаваныя, якія, у тым ліку ставяць і палітычныя пытанні перад тымі урадамі краін, дзе яны жывуць. Але не можуць, не мае магчымасці, і гэта не натуральна, калі там Латушка ці Ціханаўская ставіць пытанне аб жыцці беларусаў ва Вроцлаве. Яны самыя павінны казаць сваім асабістым голасам, тым больш, што гэта можа нанесці шкоду. Таму што і ў Ціханаўскай, і ў мяне, і ў астатніх удзельнікаў палітычнага дэмакратычнага руху вельмі яркая і вельмі таксічная, падкрэслю, образ. Калі мы ідзем камусьці нешта распавядаем, гэта вельмі рэзкі образ. Ні адзін бізнесовец, які спадзяваецца працаваць яшчэ ў Беларусі, не будзе ставіць ніякіх пытанняў ні перада мной, ні перад офісам Ціханаўскага, каб яны неяк абаранялі яго інтарэсы Польшы, таму што гэта небяспечна. Таму, калі мы кажам пра інтарэсы дыаспары, у тым ліку прадпрымальнікаў, гэта павінна быць такія грамадскія нейкія аб'яднанні, якія павінны прадстаўляць самыя сябе. Пакуль іх няма, мы бачым, як, напрыклад, Алексей Дзекавіцкі намагаецца зрабіць некую такую. І не тое, што іх увогуле няма. Мы бачым у розных месцах самаарганізацыю, і гэта добра. І гэта павінна працаваць самой. Ёсць другое пытанне. Ёсць шмат актывістаў у розных сектарах, шмат журналістаў. Сёння, сидячы ў гэтай студыі, мы разумеем, што мы працуем не для гледачоў у Вільні, ва Вроцлаве ці ў Познані. Все ж таки наша асноўная мэта працаваць для тых людзей, якія зараз знаходзяцца ў Беларусі. Асноўная мэта праваабаронцаў працаваць для тых людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі. І калі я намагаўся неяк падумаць аб гэтым у нейкай структуры, все ж таки они ў такім ухмары, то, конечно, для мяне прыйшло на разум думка аб тым, што ёсць структура, як прадстаўляюцца сёння інтарэсы грамадскіх колаў праз гэты дакумент Need Assessments. Когда он прадстаўляецца для Еўрапейскай камісіі, там ёсць структура. Дзякуй Богу, што больш там няма бізнесу. Я лічу, што гэта было прынята здаровае цалкам рашэнне, што больш там няма прадстаўлення бізнесу беларускага, бо бізнес павінен сам себе прадстаўляць, і яму не патрэбна там знешняя падтрымка. Там ёсць сродкі масавай інфармацыі, там ёсць культура, там ёсць заўсёды абразаванне вылетает у меня из головы, як по-беларуску. Адукацыя, конечно. Там ёсць праваабарончая дзейнасць, там ёсць правы чалавека, там ёсць 5 вялікіх блокаў. І тыя людзі, якія працуюць у гэтых галінах, конечно, працуюць на Беларусь унутры, не на Беларусь звонку. Можна так казаць зараз? Звонку, так можна казаць. І, конечно, я таксама лічу, што гэта месца для нейкіх такіх, ведаеце, як у Беларусі ў розных галінах бізнеса былі такія недзяржаўныя такія спалучэнні, як это забыўся, як это ўсё ж таки называецца. Сектаральная такая штука, якая таксама не палітычная. Але ў гэтым месцы з'яўляецца нейкі палітычны запыт. У гэтым месцы з'яўляецца палітычны запыт, таму што і вы, і зараз я працуем на Беларусь. Нам патрэбна фінансаванне гэтай гісторыі, і не толькі фінансаванне, але аднак яшчэ і некае адстойванне інтарэсаў. І, канешне, калі б нехта з палітычных мэтаў прадстаўляў і асобныя сектары, і цалкам запыт дэмакратычных колаў на фінансаванне, напэўна, гэта было бы здарова. Але я падкрэслю.
уявім себе, што гэта офіс. Нема пытання, што нейкі беларус пытаецца да офіса, а як вы абараняеце Еўрараду, як вы дапамагаеце Еўрараду. Гэта пытанне немагчыма. Умоўны офіс, зараз ён умоўны, не можа размаўляць наўпрост з беларусамі людзьмі. Ён павінен размаўляць з аб'яднанай структурай, прадстаўляючай інтарэсы СМІ, не палітычнай структуры. І таму вось гэтую канструкцыю сябе магчыма уявіць, што ёсць там умоўна 5 сектароў і ёсць нейкая палітычная сіла, якая прадстаўляе гэты інтарэс, якая мае стасункі з Еўракамісіяй, з, не ведаю, Кангрэсам ЗША, з кімсьці. Так? Але з'яўляецца пытанне. Ну, вось ёсць нейкая асоба, якая акумулюе гэтыя патрэбы і абараняць інтарэсы. У выніку гэтыя недзяржаўныя установы абараняюць інтарэсы беларусаў, якія знаходзяцца ўнутры Беларусі. Гэта персона, ну, напэўна, павінна быць абраная, і, напэўна, яна павінна неяк... Гэта не яна кіруе гэтымі сектарамі. Гэта яна атрымлівае запыт і робіць тое, што гэтым сектарам патрэбна. Таму яна павінна знаходзіцца ў канкурэнтнай сярэдзе. Магчыма, гэта пасада. У нас ёсць сёння Светлана Ціхановская, якая абраная прэзідэнтка Беларусі, дай Бог ей здароўя, сілаў на працу, але мне здаецца, што неяк мы кажам пра розныя існасці, калі існасць можна так казаць? Можна. Вось. Таму вось у гэтай частцы я разумею, што нам патрэбна. Чалавек, офіс, трэба прыдумаць ему нейкую назву, яго праца з гэтымі сектарамі, з прадстаўніком гэтых сектароў. Я разумею, для чаго гэта патрэбна. Таму што дзейнасць і праваабаронцаў, і дзейнасць культурных дзеячоў, і дзейнасць СМІ, канешне, павінна падоўжвацца. Яны патрэбныя. Магчыма, не патрэбныя палітыкі ў такой колькасці, тыя структуры, якія вы назвалі, але дзейнасць гэтых сектароў патрэбная, таму што ўнутры Беларусі ніхто не працуе ў гэтых накірунках. Унутры Беларусі недалёка да Савецкага Саюза. Вось. Таму гэта выглядае так. Асобным пунктам стаіць, ведаеце, дзейнасць там нейкіх палітычных партый, рухаў і так далей. Іх можа быць колькасць неабмежаваная. Для гэтага патрэбна канкурэнцыя. Ну, вось зрабіў там Зенон Пазняк вольную Беларусь. Ну, чаму не? Можа, ну, калі вы прыхільнік Зенона Пазняка, прыходзьце, уступайце ў рады вольнай Беларусі і змагайцеся за ўладу. Толькі не ўладу ў дэмакратычных колах, а ўладу ў Беларусі. У гэтым сутнасць палітычнай дзейнасці ў тым, што мэтай палітычнай дзейнасці з'яўляецца прадстаўленне некага свайго погляда на то, як павінна развівацца краіна. Так? І намаганне зрабіць так, каб твои погляды падзяляла большасць насельніцтва і каб краіна рухалася ў тым накірунку, які ты прапануеш. І на гэтым поле можа быць і у якой не прапісаны, но ёсць свой погляд на то, як павінна развівацца Беларусь. І вольная Беларусь, якая там... І гэта адзіная установа, у якой ёсць прапісаны дакумент. Ведаеце, у Ціхановскай няма прапісанага дакумента, у Пазняка ёсць прапісаны дакумент. Аб тым, вось ён... Как? Як? Ну, вось вольная Беларусь. Там шмат чаго крывога, з майго пункту гледжання, але ён, ну, хаця б ёсць. Вось. Таму вось такіх палітычных канкуруючых паміж сабой протапартыі можа быць 10-15, гэта не абмежаваная колькасць, але не трэба казаць, што яны прадстаўляюць нас. Яны прадстаўляюць толькі тых людзей, якія паміж сабой канкуруюць, ну, якія падтрымліваюць іх ідзеі. Можа быць анархісты, можа быць камуністы, можа быць, не ведаю, хто яшчэ. Ну, весь той спектр партый. У Польшы 83 партыі. 83 партыі ўсе знаходзяць для сябе некую месца для існавання. Але гэта не нашы прадстаўнікі. Нашы прадстаўнікі, калі мы іх неяк абралі, сказалі, ты будзеш нашым прадстаўніком. Таму вось так выглядае гэтая канструкцыя. Канешне, ёсць асобная там НГО. І вось эта агенцыя ад Кавалеўскага, якого вельмі паважаю і раздзяляю яго погляды на тое,
увогуле на сітуацыю, на тое, што трэба рабіць, ён працуе ў выглядзе такой экспертнай НГО, не прэтэндуючы на тое, што ён прадстаўляе ўсіх беларусаў, не прэтэндуючы на тое, што ён з'яўляецца нейкім такім дзеячам і тут павінен змагацца там іншымі дзеячамі. Нет, ён працуе у выбраным накірунку і робіць сваю справу, І яны ўсе паміж сабой змагаюцца. Так гэта, Яны ўсе адзін аднаго крытыкуюць. вось ведаеце, гэта вельмі цікавае пытанне наконт змагання. Зараз мы с вами рассказали, я рассказал свой погляд на то, як можа існаваць гэтая структура, і, канешне, я павінен палажыць ее на паперу і неяк выкласць на абмеркаванне, на крытыку, на ўсе гэтыя стрэлы ў мой адрес, як заўжды. Я прывычны, все добра на сваіх месцах. Наконт жа крытыкі, ведаеце, вось у бізнесе ты пачынаеш з таго, што ты змагаешься сваімі канкурэнтамі. І вельмі жорстка. Ва ўсіх формах. Просто вось, калі мы узгадаем там 90-е годы ў Расіі, ну вось, все пачынаецца з гэтага. Потым ты паступова цывілізуешся і разумееш, што гэтае змаганне бессэнсоўнае. Што значна лепей зрабіць асацыяцыю ў некай галіне і спрачацца ў рамах гэтай асацыяцыі ўнутры, а туды наружу выносіць уже рашэнні, якія вы агульным неяк прынялі і так далей. Гэта некая цывілізацыя, гэта некая эвалюцыя. Ведаеце, аб чым я пісаў, но ўсё ж таки узгадаю. Апошні артыкул аб тым, што адбываецца ў нашых дэмакратычных колах. Калі ты ўнутры, гэта адбылося на канферэнцыі «Новай Беларусі». І я, ведаеце, я апошні тыдзень не пішу ніякія палітычныя нейкія посты ў сваім фейсбуку, таму што стаміўся і не бачу ў гэтым сэнсе. Играет зараз у главе пачатак песні БГ. Ничто из того, что было сказано, не было существенным. Так вот, ну, калі ты внутры некай структуры, якая павінна быць таким парасонам, адмаўляеш у канкурэнцыі ідэй, намагаешься зрабіць адную думку, гэта азначае, што гэтая канкурэнцыя нікуды не дзеецца. Яна пераязджае наружу. Яна становіцца канкурэнцыяй звонку. Вось. І нічога ты з гэтым не зробіш. Таму мы, канешне, павінны паступова эвалюцыянировать кудысьці. Для гэтага была задумана Координаційная рада. Для того, каб розныя пункты гледжання паміж сабой сутыкаліся, мы спрачаліся і выносілі нейкія адзіныя рашэнні. Але калі адбылося не эвалюцыя, а дэградацыя, для мяне 100% Координаційная рада другого склікання была на ўзроўні вышэй, чым трэцяга. Гэта, на жаль, мы вось менавіта ў гэтым сэнсе, аб якім вы кажаце, з пункту гледжання якасці дыскусіі, мы как бы дэградавалі. Вось. Як зрабіць дыскусію магчымай, неабразлівай і вось такой сэнсоўнай? Пытанне вельмі добрае. Якія павінны быць пляцоўкі, дзе мы маглі бы гэтым разважаць. Калі мы гэтага не зробім, ну, мы будзем сядзець па розных кутках. На жаль, я не вельмі разумею, калі мы ось так лаемся адзін з адным, ўсё ж такі за што мы змагаемся. Таму што сапраўдных выбараў у Беларусі, ну, як я кажу, 2030 год гэта першая дата, тэрмін першы, у які магчымыя гэтыя выбары. І гэта не азначае, што яны будуць, гэта азначае, што іх раней не будзе. Ведаеце, як на індыйскім вакзале, прабачце, была аб'ява. Час, указаны у гэтым распісанні, гэта не час, і калі цягнік адыдзе ад станцыі. Гэта час, раней якога ён дакладна нікуды не паедзе. Так вось у мяне падаецца, што 2030 год гэта час, раней якога ніхто нікуды не паедзе. І таму змаганне адзін з адным вось на гэтым У гэты перыяд яно бессэнсоўнае. І вось пытанне, як зрабіць пляцоўку для сутыкнення думак, але неабразлівае, гэта вялікае пытанне, падкрэслю, павінна было быць Координаційнай радзе, але не адбылося. Но вось гэта тое, над чым трэба папрацаваць, таму што, канешне,
Ну, неужо Зенон Пазняк ва ўсім не правы? Неужо там Франак ва ўсім не правы? Целатушка ва ўсім не правы? Ну, нет, конечно. Конечно, у них есть розныя погляды на свет, якія часткова паміж сабой сходзяцца, часткова разыходзяцца, но павінна где-то было быць месца для нейкіх... Кропка судакранання. Так. І вось аб гэтым трэба как бы падумаць. Таму вось выснова такая: структур зашмат, яны канкуруюць паміж сабой, яны абражаюць адзін аднаго, і гэта азначае, што мы яшчэ не дараслі да сапраўднай нармальнай дыскусіі. Александр, на гэтым скончым, таму што праз 3 хвіліны пачынаецца яшчэ адзін эфір. Ну, добра. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што Александр Кныровіч, блогер і палітык, сёння быў у жывым эфіры Еўрарадыё. Праз 3 хвіліны тут з'явіцца Марыя Вайтовіч, моя калега, і доктар Станіслав Салавей. О, слухайце, гэта чалавек, якога лічу сваім сябрам, і гэта вельмі такі добры, цікавы чалавек, таму аставайцеся Еўрарадыё і пішыце абавязкова пытанне, таму што ён вельмі дасведчаны, і вось чалавек, на якога я хацеў бы і раўняцца, калі мы кажам пра сапраўдных беларусаў. Добрага дня і добрых выходных, сябры. Да пабачэння. Да пабачэння.